21 гадзіна. Час на навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. І сёння ў аб'ектыве. Вы не з Лукашенком? Тады яны прыйдуць і да вас. Я думаю, что это элементарное запугивание. Пад пераслед трапілі людзі з інваліднасцю. Адчынялі ад нокдауна і пачалі помсціць. Белорусские силовики обещали ему физическую расправу. Затрымалі чэмпіёна свету па кікбоксінгу, які ўдзельнічаў у жнівеньскіх пратэстах. Дзень рашучасці. Байден актыўна распачаў сваю працу. То, что президент такой страны к нам не безразличен, это уже дает нам какую-то гордость. Што Беларусі чакаць ад амерыканскага прэзідэнта? Дэпартамент фінансавых расследаванняў распачаў праверку офісу правоў людзей з інваліднасцю. Сябраў грамадскай арганізацыі падазраюць у неправамерным завалодванні грашовымі сродкамі. У офісе сілавікі зладзілі ператрус, канфіскавалі тэхніку, а кіраўніка арганізацыі забралі на допыт. Чым жа небяспечныя для ўлады людзі з абмежаванымі магчымасцямі, высвятляў Ігор Станкевіч. Памяшканне асветніцкай праваабарончай арганізацыі «Офіс правоў людзей з інваліднасцю» зачыненае. Дэпартамент фінансавых расследаванняў затрымаў супрацоўнікаў офісу паводле падазрэння ў неправамерным завалодванні грашовымі сродкамі для падтрымання грамадзянаў з інваліднасцю. Кіраўнік Цэнтру грамадскіх ініцыятываў Вольга Карач упэўнены, улады помсцяць арганізацыі за яскравыя акцыі людзей з інваліднасцю. Они выходили и продолжают там выходить, продолжают где-то участвовать. И поэтому очень логично, что офис по правам людей с инвалидностью, как организация, которая помогает вот именно этой социальной группе, она попала под раздачу. США, Франция и міжнародныя праваабарончыя арганізацыі заклікалі ўлады Беларусі неадкладна вызваліць гомельскага праваабаронцу Леаніда Судаленку і валанцёрку Марыю Тарасенку, якіх затрымалі 18 студзеня. Іх вінавацяць у арганізацыі дырэктавання масавых беспарадкаў. Апошнім часам яны актыўна дапамагалі пацярпелым аспрэчваць незаконныя прысуды і сплочваць штрафы. Сёння Леаніда Судаленку пасля 72 гадзінаў затрымання пакінулі пад вартай яшчэ на 10 дзён і перавялі ў СІЗА. Власть своими действиями пытается перекрыть все каналы помощи материальной нашим гражданам и для развития гражданского сектора с одной стороны, с другой оказывает давление на правозащитные организации с тем, чтобы парализовать их деятельность, держать их в страхе. Затрыманых 12 студзеня журналіста Андрэя Александрова і ягоную партнёрку Ірыну Злобіну таксама вінавацяць у фінансаванні пратэстаў. Яны дапамагалі пацярпелым сплочваць незаконныя штрафы. Сёння за іхнае вызваленне выступілі амаль 50 сябраў платформы грамадзянскай салідарнасці з розных краінаў. Чаму ўлады пераследуюць грамадскіх актывістаў? Понятно, кругом политика, но здесь одно... Здесь, по-моему, все ясно. Душат их, душат. И причины известны всем. Просто никто их официально не хочет озвучивать. Потому что у нас народ все равно где-то боится. Лукашенко хочет любыми способами удержаться. И вот такой способ он считает приемлемым. Я думаю, что это элементарное запугивание. Потому что нас на протяжении длительных лет, времени держали в состоянии постоянного страха. Арыштаваных актывістаў, журналістаў і удзельнікаў мірных пратэстаў праваабаронцы дадаюць у спіс палітычных зняволеных. Сёння ён павялічыўся да 188 чалавек. Ігор Станкевіч, Белсат. У Маскве затрымалі беларускага байца ММА, чэмпіёна свету па кікбоксінгу і тайскім боксе Алексея Кудзіна. Ён браў удзел у жнівеньскіх акцыях пратэсту, падчас якіх адправіў у нокдаун сілавіка. Цяпер яму пагражае экстрадыцыя ў Беларусь. Сегодня он написал письмо на имя генерального прокурора с просьбой приостановить его экстрадицию, так как это угрожает его здоровью, его жизни. Белорусские силовики обещали ему физическую расправу. Один раз его уже расстреливали, а дважды не расстреливают даже на войне.
Кудзіна затрымалі на акцыі пратэсту ў Маладзічні 10 жніўня. 19 верасня над ім меў распачацца суд паводле абвінавачання за аказанне супраціву прадстаўнікоў міліцыі. Згодна з крымінальным артыкулам яму пагражае да 5 гадоў пазбаўлення волі. Але на паседжанні Аляксей не з'явіўся. Пазней стала вядома, што ён з'ехаў з краіны. Беларускі фонд спартовай салідарнасці просіць грамадскага падтрымання Аляксея Кудзіна, бо пасля экстрадыцыі яго могуць чакаць катаванні ды рэпрэсіі. Да гэтага немагчыма прызвычаецца. Бясконцыя палітычныя суды. Сёння сляпая Феміда не скупілася на жорсткія прысуды, нават 3,5 гады зняволення. Пра чарговыя паседжанні і выракі, ды пра тое, хто суддзі, распавядзе Алесь Баразенка. Как говорится, это один шаг к победе? Да. Наша возьме обязательно. Наша абавязкова возьме. Такімі былі першыя словы палізняволенага Юрыя Савіцкага пасля прысуду і, хоць і часовага, але вызвалення. Сябра ініцыятыўнай групы Віктара Бабарыкі вінавацілі за ўдзел у акцыі пратэсту 9 жніўня паводле сумнавядомага 342 артыкулу крымінальнага кодексу «Арганізацыя і ўдзел у масавых закалотах». Суддзя Александр Руденко прызначыў Мінчуку 3 гады гэтак званай хіміі. Дакладна столькі запытаў бок абвінавачання і пастанавіў вызваліць Савіцкага ў зале суда до моманту уступлення прысуду ў сілу. Абарона Юрыя Савіцкага збіраецца абскаржваць рашэнне. Мы верим в то, что все-таки закон будет на нашей стороне, а не на стороне нашей власти. У Магілёве год абмежавання волі за прабітае кола аўтамабіля прысудзілі сёння 50-гадоваму Сергею Базуку. Суддзя Аксана Ратнікава прызнала мужчыну вінаватым у тым, што той у пачатку лістапада на знак пратэсту супраць міліцэйскага гвалту раскідаў ля будынка сілавых структураў каля сотні самарэзаў, адзін з якіх пашкодзіў кола аўтамабіля супрацоўніка камітэту дзяржаўнага кантролю, чым была нанесеная шкода памерам 30 рублёў. Обидно, что 100 саморезов стало таким громким делом, а не административным. Как говорит президент, иногда не до законов, перевернем страницу, пускай перевернет. Так. Найбольш жорсткі прысуд сёння вынеслі ў горадні. Суддзя Юрый Казакевіч пакраў Сергея Рымшу 3,5 гадамі пазбаўлення волі за ўдзел у масавых закалотах і гвалт у дачыненні супрацоўнікаў міліцыі. Пацярпелыя ў справе 6 міліцыянтаў, якія затрымалі гарадзенца, пры гэтым моцна яго збіўшы. Згодна з версіяй прокурора, вечарам 9 жніўня Рымша кідаў мікрааўтобус з сілавікамі кавалкі бетону. Презумпция невиновности отсутствовала, и доказательства, явного доказательства вины сына моего не было. Потому что со всех видеокамер, которые были сняты, там не было видно, что он бросил этот камень злочастный. И наоборот, что было, которое предоставил мой сын, когда снимал камеру, там явно видно, что это не он сделал. Однако суд не обратил на это внимания. Працягнуўся суд над палізняволенымі Сафіяй Малашевіч, якая 6 верасня размалявала міліцэйскія шчыты, і Ціханам Клюкачом. Абодвух маладзёнаў вінавацяць ва ўдзеле ў групавым хуліганстве ды масавых закалотах. Да таго ж 18-гадовай Сафіі інкрымінуюць і публічную абразу Александра Лукашэнкі. В условиях отсутствия независимой судебной системы, которая есть в принципе у нас, это чревато тем, что за любую критику органов власти граждане будут подвергаться, в принципе, лишению свободы. У сваім апошнім слове Сафія ўзяла ўсю віну на сябе, ды папрасіла не караць сябра. Прокурор Ульяна Рудніцкая запытала для Сафіі і Ціхана 2,5 года пазбаўлення волі. Вырак агучаць 22 студзеня. Алесь Баразенка, Белсат. Беларусь-Калій гатова вярнуць на працу звольненых шахцёраў, якія ўдзельнічалі ў страйку. З адпаведнай заявай кіраўніцтва прадпрыемства выступіла напярэдадні прыезду ў Беларусь прадстаўнікоў кампаніі «Яра». Нарвежскія партнёры не раз выказваліся супраць парушэння правоў працоўных Беларусь-Калію. Мы не согласны с формулировкой «принять на работу», так как никто из нас не писал заявление на увольнение и не совершал намеренных прогулов. Прекращение выполнения трудовых обязанностей носило вынужденный характер. Требуем восстановить каждого уволенного участника стачки на своем рабочем месте и незамедлительно начать выполнение выдвинутых ранее требований стачечного комитета.
На навіну адрэагавала і Святлана Ціханаўская, якая зазначыла, што цалкам падтрымлівае патрабаванні стачкаму і будзе надалей працаваць з нарвежскай кампаніяй «Яра» і патрабаваць, каб правы працоўных беларускаліў былі забяспечаныя. 19 студзеня Вярхоўны суд адхіліў апеляцыйную скаргу страйкаму беларускаліў на рашэнне Менскага абласнога суда, які прызнаў страйк салігорскіх шахцёраў незаконным. Паводле стачкамаўцаў, адміністрацыя беларускаліў пакуль не вядзе з імі ніякіх перамоваў. Першы дзень прэзідэнцтва Джо Байдена увойдзе ў гісторыю як дзень рашучасці. Глава Белага дому падпісаў 17 лёсавызначальных дакументаў. Адмяніў некалькі важных рашэнняў Дональда Трампа. Першыя размовы Байдена будуць з лідарамі краін-саюзніц. Настане дзень, калі амерыканскі прэзідэнт сустрэнецца і са Святланай Ціханаўскай. Падрабязней Юлія Цяльпук. Congratulations, Mr. President. Is America's day. Сёння дзень гісторыі і надзеі, абнаўлення рашучасці. Паабяцаў і ў першы ж дзень сеў за падпісанне кантрастных бачанню адміністрацыі Трампа дакументаў. Некаторыя выканаўчыя дакументы, падпісаныя сёння, дапамогуць замяніць хаду каронавіруснага крызісу. Мы будзем змагацца са змяненнем клімату, так як да гэтага часу яшчэ не рабілі, прасоўваць расавую справядлівасць і падтрымліваць іншыя малазабяспечаныя супольнасці. Гэта толькі стартавыя пункты. Між іншага, Джо Байден вяртае ЗША ў сусветную гандлёвую арганізацыю і сусветную арганізацыю здароўя. Далучае да парыжскага пагаднення аб клімаце. Скасаваная забарона на ўезд з 6 краінаў з пераважна мусульманскім насельніцтвам. Не будзе будаўніцтва мексіканскай сцяны і экалагічна спрэчнага трубаправоду Keystone XL. Пазітыўныя каментары прагучалі ад палітыкаў, арганізацыяў і кіраўнікоў шэрагу краінаў. З прэзідэнтам Байденам мы маем значна больш магчымасцяў для палітычнага пагаднення. Гэта робіцца зразумела пасля падпісання ім шэрагу указаў. Будзем працаваць разам у САС над парыжскім пагадненнем аб клімаце. Таксама ў пытаннях міграцыі ў нас, імаверна, будзе падобны пункт гледжання. У цэнтральнай Еўропе таксама ёсць краіна, насельніцтва якой разлічвае і на больш шчыльнае сяброўства з ЗША, і на тэрміновую дапамогу у прававым полі. Хотя бы ввести санкции против правительства и против людей, которые вовлечены в текущую ситуацию. Я думаю, что помощь придет с другой стороны. Что вот делается, посмотрите. Боишься за своих детей, боишься за внуков, боишься. Хочется, конечно, хорошей жизни, спокойной, чтобы были. Дай Бог, чтобы было все хорошо, чтобы помогали. То, что президент такой страны к нам не безразличен, это уже дает нам какую-то гордость. У штабе Святланы Ціханаўскай і ў каардынацыйнай радзе, якія імкнуцца наблізіць перамовы аб мірным сыходзе непрызнанай легітымнай улады, лічаць, што Вашынгтон ужо вярнуў Беларусь у міжнародную палітыку праз падпісанне акту аб дэмакратыі ў Беларусі. На фінішы сваёй кампаніі Джо Байден 4 разы публічна ганьбіў рэпрэсій супраць беларусаў. Супраца можа быць налажана там на ўзроўні палітыкаў, які цікавяцца Беларусю, бо ведаеце, я нават у еўрапейскім звязе бачу, што мы досыць блізка, але гэта павінна быць унутры чалавека, каб падтрымліваць каштоўнасці ўнутры Беларусі. Штодзённыя суды, калецтвы, звальненне, штрафы і перапоўненыя турмы. Джо Байдена не трэба пераконваць у тым, што праблема існуе. Могуць быць і эканамічныя, і персанальныя санкцыі, і ў прыватнасці хачу нагадаць, што у свой час былі ўведзены даволі моцныя санкцыі супраць прадпрыемству Белнафтахіму. І тады гэта настолькі раззлавала Лукашэнку, што ён павыганяў амерыканскіх дыпламатаў. Кіраўнік цэнтру «Еўрапейскі дыялог» Анатоль Лябедзька лічыць. Пэўная рашучасць будзе, калі тут будуць актыўныя дзеянні. Найбольш моцны інструмент уздзеяння на сітуацыю ў грамадзянаў Рэспублікі Беларусь. І тых, хто сябе ад грамадзянаў аддзяліў калючым дротам. Пляцоўка Арганізацыі бяспекі і супрацы ў Еўропе усцяж адкрытая дзеля пасярэдніцтва ў дыялогу бакоў. Юлія Цяльпук, Белсат. Вечарыну памяці барацьбітоў за незалежнасць зладзілі ў гомельскім грамадска-палітычным цэнтры. Узгадалі загінулых за свабоду, сярод якіх і Міхал Жизнеўскі, жыццё якога перарвалася на Майдане.
Вечарына прысвечана памяці Міхала Жазднеўскага. Кожная краіна ідзе да свабоды, да дэмакратыі сваім шляхам. І на вялікі жаль, як ва ўкраіне ў 2014 годзе, так і на Беларусі ў 2020 годзе былі ахвяры. І гэта заслугоўвае таго, каб мы памяталі, каб мы ўшаноўвалі і каб гэта ніколі не паўтаралася. Памяць тых наших гамельчуков, выбітных людей, той же Палуты Бодуновой, Тимоха Вострикова, Ужо Жизневскага в нашей новейшей гісторыі змагання за незалежнасць. Так, і гэта салідарнасць з тымі людзьмі, якія сёння ужо, як вы сказали, у СІЗА, так, ці ИЧС знаходзяцца, той же Леонид Судаленко, так, Мария Тарасенко, Владимир Непомнящих, гэта Татьяна Каневская, Юрий Уласов, палізняволеныя. Часта мы думаем, што дапамагаем, а насамрэч шкодзім. Нашага клопату цяпер патрабуюць птушкі, якім узімку цяжэй знаходзіць сабе пракорм. Арнітолагі заклікаюць частаваць птаства, але рабіць гэта трэба правільна, каб не нашкодзіць. Важная інфармацыя ад Хрысціны Чарняўскай. Зіма – няпросты час для птушак, якія застаюцца на зімоўку. Добра пра гэта ведае Ірына Траяноўская, кіраўніца Цэнтру дапамогі дзікай жывёле «Сірын», які прымае скалечаных да аслабленых птушак. С того, как морозы начались, с момента доехала уже 8 лебедей, 9-й еще ждет, 1 цапля, 1 дрозд и 1 сова. Это те, которые явно из-за морозов летели, замерзли, примерзли, не долетели. Приехал у Сирин скалеченный лебедь с озера Лебединого. У него все крыло было в крови, бок был в крови. Даже сейчас у меня слезы наворачиваются, когда я вспоминаю этот ужас. Работники цэнтру і адмыслоўцы ўпэўнены, каб такога не здаралася, чалавек мусіць змяніць сваё стаўленне і звычкі. На тех речках, озерах, где люди их подкармливают, в парках где-то, да, лебеди привыкают, что это подкормленное место, и они оттуда потом не улетают. Почему они у нас потом замерзают, да, вмерзают в лед? Потому что они знают, что человек придет и человек покормит. То есть они рассчитывают на это, а люди, тенденция такая, кормить летом, а зимой уже не ходить, не подкармливать. Да таго ж найчасцей у якасці харчоў людзі прыносяць белы ды чорны хлеб. Арнітолагі ж кажуць катэгарычна. Хлеб наносіць сур'ёзную шкоду здароўю птушак. Лепш прапануйце вадаплаўным загадзя замочаную пшаніцу, ячмень, адварную бульбу ці сырую моркву і капусту. Вераб'іны з задавальненнем падсілкуюцца несалёнымі да нясмажанымі семкамі сланечніка, гарбуза, арахісам. У якасці ласунка сінічкам ды дятлам прыйдзецца даспадобы несалёны свежы кавалачак сала. Добра гэта ведаюць аматары назірання за птушкамі. Кацярына Букас штодня нарыхтоўвае для сваіх крылатых суседзяў розныя сумесі, ды клапатліва рассыпае іх па кармушках ля свайго дому. Недавно из новых птиц, конечно, вот у меня прилетел в первый раз скворец, один скворец. Потом, вот сегодня впервые прилетел дубонос. Акрамя правільнага і своечасовага падкормлівання, зазначаюць адмыслоўцы, у халодную пару ні ў якім разе нельга трывожыць і пужаць птушак. Некий нават кидок, там некий сняжком там у бок птушак, ці выход на лёд, ці некае маханне руками, гэта непакоіць птушак, яны могуць адляцець. А кожны такі палёт, пералёт такі, гэта адбірае сілы. Падтрыманне цяпер патрэбнае і Сірыну, бо са з'яўленнем новых гадаванцаў цэнтру давялося закупляць дадатковы корм. Акрамя фінансавай, актуальнай застаецца дапамога натуральнымі харчамі. Падрабязную кантактную інфармацыю можна знайсці на сайце sirin.by. Хрысціна Чарняўская, Белсад. Каб здабыць перамогу ў рэвалюцыі, пратэстоўцам давядзецца прайсці свой шлях да канца. Якія этапы немагчыма абмінуць, даведаемся ў размове Владзіміра Мацкевіча з палітолагам Андрэем Ягоравым. Я ж развітваюся са спадарствам. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе.